Мы шили для вермахта военную форму, боты. Гета у Новогрудку дажывае свае апошнія дні. Давайте збудуем туннель. Гэта самагубства. Загінуць усе. На пачатку я быў супраць. Катэгарычна. Пясок нас пераследаваў паўсюль. Яго сыпалі ў двары, на гарышча. Скакаць! Людзі баяліся, што столь абрынецца і туннель стане для нас смяротнай пасткай. Конрад Секретарин.